Вітаем, даражэнькія. 16 жніўня, нядзеля, так. І вы глядзіце раніцу з Белсатам. Тут Настасья Суханосік і Анатоль Шырвель. Пачынаюць з вамі гэты дзень. Ну і адразу невялічкі анонс таго, што нас сёння чакае. Беларусам прапанавалі іпатэку пад 1%. Ці так гэта выгадна, як падаецца? І хто можа скарыстацца з гэтай прапановы сапраўдным прыбыткам быць, как бы пасля таго, як гэту іпатэку лес? Для мяне ўвогуле іпатэка гэта што такое вельмі, я не ведаю. Можа быць, я памыляюся, і пра гэта мы будзем размаўляць з Ольгаю Лойкай, і з Настей, разумеем. Конечно. І пытанне сённяшняе наше таксама пра кватэры. Ці маеце вы уласнае жытло? І калі не сакрэт, распавядзіце, як вы гэта ўласнае жытло атрымалі? Там могуць быць варыянты, атрымаў спадчыну, дзедушка-мільянер з Канады прыслаў мне ключы ад кватэры, пабудаваў, сваімі ручкамі, як домік для тыквы. Все можа быць. На самай справе, гэта вельмі важная праблема, поэтому не саромейцеся, дзяліцеся, парадуйце нас сваімі каментарамі. Акрамя таго, сёння мы паслухаем парады юрыста. Нагода на беларускіх памежных пунктах змяніліся правілы, а мы разбяромся, як цяпер будуць правяраць беларусаў, якія вяртаюцца на радзіму. Але пачнём праграму з вельмі трывожнай і сумнай нагоды. У гарах Кыргызстану зніклі беларускія альпіністы. Іх шукаюць ужо тыдзень, але пакуль быў знойдзены толькі заплечнік аднаго з іх. Давайте узгадаем, як развіваліся гэтыя падзеі і паразмаўляем з чалавекам, які можа ведаць апошнія навіны. 6,5 метраў у вышыні, шквальны вецер памера і маўчанне, якое доўжыцца ўжо амаль 2 тыдні. У гарах Кыргызстана працягваюцца напружаныя пошукі групы альпіністаў, якія зніклі на піку Курумды. Сярод іх двое вопытных беларусаў, уладальнікаў тытула «Снежны барс» Максім Палянскі і Мікалай Свірыдаў, а таксама грамадзянін Літвы Сергей Рубцоў. 1 жніўня група паспяхова ўзышла на вяршыню. На наступны дзень альпіністы паведамілі, што пачынаюць спуск і папрасілі машыну на раніцу 4 жніўня. Аднак да базавага лагера ніхто так і не выйшаў. У кароткія вокны паміж снегападамі ратавальнікі паднялі дроны і верталёт. На вышыні каля 4700 метраў камера заўважыла першыя знаходкі. Заплечнік, раскіданыя рэчы і яркую аранжавую пляму, спальнік або куртку аднаго з удзельнікаў. Меркавана, рыштунак зляцеў са стромага ўчастка вышэй за 5000 метраў, дзе гладкі нацечны лёд амаль не дазваляе замацаваць страхоўку. Самых хлопцаў побач не выявілі. У лагеры на вышыні 4000 метраў разгарнулі унікальную аперацыю. Спецыялісты стварылі лічбавую 3D-мадэль схілу з лазернай прывязкай, а дзясяткі валанцёраў, альпіністаў і сваякоў па ўсім свеце пакадрава праглядаюць тэрабайты відэазапісаў. Высветлілася, што амаль 70% небяспечнага схілу праз дрэннае надвор'е яшчэ не трапілі ў аб'ектыў з блізкай адлегласці. Нягледзячы на сцюжу і час, які сцякае, пошукі не спыняюцца. Зніклыя альпіністы маюць каласальны досвед за плячыма і здольныя выжываць у найбольш экстрэмальных умовах. Ратавальнікі ловяць кожнае акно надвор'я, каб працягнуць абследаванне гары. Што вядома на гэты момант, нам зараз распавядзе Сергей Валасач, альпініст і сябар зніклых. Вітаем вас, Сергей. Добрый день. Сергей, добрый день. Мы ведаем, што вы асабіста знаёмыя з абодвума зніклымі нашымі беларускімі хлопцамі. Якімі вы іх ведаеце, як альпіністаў, як людзей? Пазнаёмце нас з імі болей, бо мы ведаем толькі, што яны зніклі. Максима я знаю больше 10 лет. Мы с ним вместе ходили в туристические горные походы. С Николаем мы были на выездных занятиях по скалолазанию. И еще было путешествие вместе с Максимом, с его супругой, с Николаем. Мы ходили Липийскую тропу. Это была прогулка и тоже скалолазание. Повторю, как вы уже сказали, это титулы были «Снежные барсы». И эти ребята очень... Что касается Максима, это, наверное, самый близкий, крепкий человек, и с самым таким уже опытом за плечами, которого в моего окружения, которого я лично знаю. Да, поэтому знакомый, и не то, что знакомый, я считаю, что Максим — это мой хороший друг. У гэтай гісторыі драматычнай яшчэ ёсць адна дзейнічаючая асоба, гэта гара.
як бы яна супрацьстала нашим хлопцам, нашим беларусам, нашим снежным барсам. Што гэта за гара, на якую яны ўзыходзілі? Чым яна складаная, может быть, что там за маршруты? Очень мало информации про эту гору, потому что если бы она была больше 7 тысяч, наверное, она была бы более популярной, да, потому что все люди там рвутся там повыше, сильнее, быстрее. Вот. А так она 6600, она, скажем так, ничего интересного, наверное, не представляет. Есть маршруты описанные, есть маршруты более сложные, более интересные, возможно. Но ребята уже они походили все, скажем так, топовые маршруты, и они искали для себя, ну, что-то, как у Владимира Семеновича, лучше горы могут быть только горы, да, на которых еще не бывало. Вот поэтому и они, ребята, и пошли, уверенные в своих силах, они не пошли на эту малоизвестную, малоразведанную гору. Вот. Какого-то символизма, связанного с этой горой, я не знаю. Вот, ну, Памир, 600. Вот, просто кто редко туда доходили, она глубоко находится, и логистика сложная. І на пік вось гэтай Курміды ўзышлі ўпершыню ў кастрычніку 21 года, наколькі мы ведаем, і, падаецца, трэба мець сапраўдную адвагу і вялікі досвед, каб пайсці на гэткае ўзыходжанне. А на ваше меркаванне, наколькі добра былі падрыхтаваныя хлопцы для вось такога складанага маршруту? Команда, ну, первое восхождение было 25 лет назад, в 2001 году. Команда была максимально подготовлена. Ребята ходили в такие... Максим мне много раз рассказывал про Памир, как ему нравится смотреть, как ему нравится наблюдать вот эти повороты ледника, вот эти вот глобальные, эти невероятные краевиды, да, то есть это мощно. Они были влюблены в этот регион, и поэтому они туда и пошли, и они знакомы с ним досконально, и подготовка имеет соответствующая. Максим регулярно принимает участие в соревнованиях, типа там бизон, какие-то трейл-соревнования, плюс он прекрасно скалолаз. Николай тоже занимается, если посмотреть по страничке Николая, у него там регулярно выкладывает пробежки, и плюс Николай, по-моему, КМС по туризму. Угу. Поэтому они были подготовлены. Сергей, давайте трошки вот як бы змадэліруем, ці так раскажам больш пра маршруты, можа быць, пра версіі здарэння для нашых гледачоў. Вось што магло здарыцца з групай пасля таго, як сувязь знікла? Якія найбольш рэалістычныя версіі, ну, вы бачыце, разглядаеце? Не хотелось бы, очень не хотелось бы давать разные прогнозы. Но что могло произойти? Ну, во-первых, мы знаем то, что группа успешно взошла, да, то есть каких-то проблем они не обозначали, что у них возникли. То есть они были подготовлены, они спокойно зашли, ну, спокойно, они зашли на гору, у них была связь, потом они уже начали спуск, и они отправили смс-ку, что вот с такому-то времени планируют спуститься. Дальше что произошло? Ну, мы сейчас только увидели, вот, обнаружили, да, вот этот рюкзак оранжевый, я не знаю, куртка-пуховик, споры, которые принадлежат одному из участников. Но что могло произойти? Возможно, произошла трагедия, что как бы всем троим, что всем троим понадобилось. Как бы из таких версий могла быть лавина, могло быть обвал снежного камня, по которому мы шли. Вот, ну, сейчас, ну, пока мало информации, чтобы говорить, что произойти, не хотелось бы гадать. Я все-таки надеюсь, что я не теряю надежды, и что мы ее найдем, и все мы надеемся на чудо. А может быть вось такая версія, што, слухайце, яны там апынуліся ў месцы, ну, якое вельмі цяжка заўважыць з верталёта або зямлі, і сядзяць, чакаюць выратавання. Вось ці рэальна такі сцэнар? Нам бы хацелася, каб такі быў. Вполне возможно, что если там, ну, вполне возможно, есть как бы есть навыки, когда можно сделать снежные пещеры.
Но тогда хотя бы там, ну, надо обозначать свое местоположение там яркими предметами, там, я бы выбрал что-нибудь яркое, чтобы обозначить это место, да, то есть там привязал черепки что-нибудь, там, кусок какой-нибудь ткани, чтобы у меня было видно. Вот. Может. Здесь любые, как бы, есть уникальные случаи, когда выживали люди после длительного нахождения в горах. И, вот, повторюсь, я бы не хотел сейчас говорить, что могло бы быть произойти. Это давайте я не буду на это отвечать. Спасибо за понимание. Добра, а калі перайсці, можа быць, да парадаў, напрыклад, калі чалавек застаецца ў гарах, ну, без сувязі, ведаю, напрыклад, пасля падзення, траўмы альбо страты арыенціраў, колькі часу ў такіх умовах патэнцыйна можна пратрымацца? І, можа, вы скажаце, што ёсць ключавым фактарам? А вось пратрымацца. Сергей? Здаецца, праблемы з сувязі у нас узніклі. Может быть. Если есть газ, да, ты двигаешься, надо минимальные запасы. Ух ты. А сейчас есть связь? Так, ёсць. Працягвайце, калі ласка. У нас тут трошки перапынак быў. То бок мы спыніліся, мы задалі вам пытанне і не чулі далей ваш адказ. Можете, калі пачыналі адказваць, адказвайце спачатку. Если человек опытный, да, то единственное, что он не делает, это он не бежит, сломя голову вниз и старается. То есть если наступает темное время суток, то твоя задача обеспечить максимально себя комфортно, насколько это возможно в тех условиях. То есть сохранять свое тепло, даже если там ты без ничего, даже веревку покрыть, чтобы она служила каким-то теплоизолятором между тобой и рельефом, это уже даже на той этапе веревка поможет. То есть эти ребята, они знают, что делать, знают, как экономить еду, знают, как экономить энергию и ресурсы. Поэтому, если что-то у тебя произошло, то нужно сам, можешь ты идти или нет. Если там надо, если есть необходимость, есть возможность, группа может разделиться. Да, чтобы там кто-то там мог спокойно дойти и вызвать помощь, а вторая там часть, кто-то мог остаться с пострадавшим и поддерживать его жизнедеятельность. Хацела запытацца, а наколькі складаныя умовы цяпер, можа, вы ведаеце, у гэтай частцы Кыргызстану? Можа, вядома, што з выратавальнай аперацыяй спынілі яе праз гэтыя складаныя умовы надвор'я ці не? І, можа быць, вы ведаеце, што менавіта стварае найбольшую небяспеку для саміх зніклых і тых, хто цяпер іх наўпрост шукае? Непогода. То есть, во-первых, операция не остановилась. Вот этот сайт kurumdy.by, на котором самая свежая и самая достоверная информация, этот сайт ведет один из руководителей Спаса. Он наполняет этот сайт и поддерживает. Очень большое спасибо всем тем, кто отозвался и участвовал в финансовой поддержке, и только благодаря сплоченности собрали приличную сумму денег, на которую обеспечили сейчас, даже по последним новостям, на базовый лагерь доставили генератор, 60 литров топлива, чтобы заряжаться дроны. И профессиональный у нас сейчас оператор, акклиматизированный, профессиональная команда ребят летают. Этот дрон способен летать до высоты 7000. МЧС, сотрудники МЧС помогали весь этот груз тянуть в лагерь. И плюс сейчас, да, как вы сказали, что все снимки дрона просматривает большая команда международная. Очень уникальная сейчас, конечно, технология. Эти дроны, которые пришли в нашу жизнь, они там много очень облегчают. Но самая большая проблема — это непогода. На той высоте ночью может быть там минус 15, минус 20 градусов. Пониже там все равно это минус. Туман, снег, дождь. Точнее, не туман, а облачность. И это затрудняет и поиски, и где-то не дает возможности, ограничивает полеты вертолета, и в том числе и полеты дрона, делать бессмысленно. Это самая большая проблема, на которую мы не можем повлиять. Но поиски не останавливаются, и это не только контент.
Вот это сейчас уже вот из того, что у нас есть местоположение рюкзака, дается задание, летное задание именно там регионы, такие вероятные там зоны поиска обсуждаются. Угу. Ну, то бок, ёсць абсталяванне, ёсць даволі шмат людзей, даволі такі вялікі маштаб пошукавай аперацыі. Хацелася вярнуцца да самих наших герояў гэтых падзеяў, да наших альпіністаў. Вы ведаеце, асабіста, як мы ўжо казалі на пачатку гэтай праграмы, вы трошкі дзяліліся пра іх, але ці ёсць нейкія іхнія, не ведаю, асаблівасці, звычкі, адметнасці характараў, якія б дапамаглі зразумець, ну, як менавіта вось нашыя хлопцы змаглі бы паступіць, ці змаглі паступіць у гэты крытычны момант. То бок, вот, ну, в розных ситуациях розныя людзі сябе па-рознаму паводзяць, а вось менавіта гэтыя людзі маглі б себе повесить. Вы знаете, я вот что могу сказать про Максима и Колю, что это очень спокойные и очень уверенные люди. Я никогда не слышал, не видел каких-то ярких эмоций, каких-то там эмоциональных вспышек, да, даже в критических ситуациях, а в горах они были... И вот, ну, я видел, как глаза людей там впадали в истерику, кто-то там начинали нервничать, еще что-то. Но вот ни Максим, ни Николай, вот у меня одна ассоциация, это всегда спокойный голос, размеренный, никаких даже если он дает команду какую-то, если он руководитель похода, они спокойно, Коля даже вот как-то в полголоса там дает. И я сам вот сейчас вожу группу людей, и по горам, и вот многие советы вот Николая, я просто цитирую вот то, что вот я поменял от первого. И вот, наверное, хладнокровие, спокойствие, и вот это, наверное, самое важное для них качество, они оценивают ситуацию, и они никогда не сделают что-то сгоряча, они не сделают что-то там необдуманно, вот, и умеют работать быстро, четко, но без какой-то такой нервотрепки. А што вось цяпер могуць зрабіць іхнія сябры, калегі, блізкія, як у Беларусі, так і за мяжой, каб дапамагчы гэтаму пошуку? Ці можа нейкі прыватны збор сродкаў рэальна паўплываць на вынікі гэтай аперацыі? Ці хопіць гэтых сродкаў? Ну и что еще против сродков? Нет, конечно, да, сейчас частный сбор, он реально повлиял на поиски. Благодаря собранным средствам появились, повторюсь, профессиональный дрон, оператор, вертолетные часы, генератор топлива, транспорт и другое оборудование, там, Starlink, какие-то там кабели, там, вот я состою в чате спас работы и вижу, что там сообщения там приходят постоянно. Помощь, в первую очередь, это помощь ресурсами. Они еще нужны, и поиски продолжаются, и не останавливаются. Это ресурсы, и распространяться, ну, если распространяться, только проверенная информация. Вот этот сайт, который я уже говорил, kurumdy.by, это вот там вся актуальная информация, самая из первого источника, и там же как бы написано способы, которыми можно помочь команде, которая вот занимается поиском ребят. А вось я чуў, што можна нават дапамагчы праглядам відэо. Шмат яго знята, не хапае проста вачэй. Да, это так? Опять же, на этом сайте можно, да, там есть ссылки, и если если кто-то вдруг желает присоединиться, да, welcome, и просматривается. В этой команде, которая просматривает видео, по-моему, в этом чате около 100 человек. Плюс подключились вот литовские специалисты вот с машинным зрением. Алгоритмы все-таки нейросеть, она более качественно просматривает. Она, скажем так, она лучше, четче находит какие-то несоответствия рельефа, там даже там цветы, она по пикселям сравнивает с другими нехарактерные признаки и очень быстро выявляет, скажем так, зоны, на которые надо уже человеческим взглядом повнимательнее посмотреть. И это существенно облегчает работу.
И ребята умудрились записать уже какой-то скрипт, написать, и сделали какой-то вот алгоритм для именно поиска в этом рельефе, для поиска вот предметов среди вот этого снега, камней, среди вот этих цветов. Дякуем. Дякуем, что знайшли для Повторюсь, нас. еще раз. И повторюсь еще раз, что надежда есть. И иначе бы смысла не было бы продолжать останавливать такую масштабную работу. И помощь нужна, помощь важна. И если материальная, либо донаты, либо хотя вот распространять достоверную информацию, и ничего не останавливается. Мы только работаем. Вось нам коллеги подказывают, что под трансляцией нашей будет размещена спасылка вось на гэты сайт, каб любы жадаючы мог долучыцца, дапамагчы. Мы вам, Сергей, дякуем перш за надею, которую вы нам усім дали. Я зразумеў, что шансы реально ёсць. Реально, і само здарэнне і якасці наших беларусаў, іх асабістыя характары, іх і ўвогуле іх здольнасці, іх вопыт могуць дапамагчы. Поэтому будем трымаць кцюк, як кажуць, молиться за наших хлопцаў і дапамагаць, чым толькі можем. Конечно, і не губляць надзею. Гэта самае галоўнае для тых, хто не можа па розных абставінах далучыцца да валантэрства ці дапамагчы ў збору. Дякую вам, што вы знайшлі для нас час, каб гэта ўсё распавесці. І нагадаю, што пра зніклых беларускіх альпіністаў мы размаўлялі з Сергеем Валасачом. Дякую вам, Сергей. Ніколі нельга губляць надзею. Усім сэрцам сапраўды верым, што удасца убачыць іх жывымі, знайсці, і, можа быць, яны прыйдуць некалі да нас у эфіры, памахаюць рукой вам. Будем толькі спадзявацца, а нас чакае наступная тэма. Беларусы і цэны на жытло. Пра ўласны досвед таго, як вы шукалі, набывалі ці, можа, атрымлівалі ў спадчыну кватэры і дамы, напішыце, калі ласка, у каментарах. Калі вы апошнім часам праглядалі сайты нерухомасці, то, відаць, адчулі лёгкі шок. Бетон у Беларусі імкліва ператвараецца ў золата, а цэннікі прабіваюць новыя столі. У сярэдзіне 2026 года рэальныя здзелкі ў Менску праходзяць у кошце каля $2250 за квадрат. Хочаце сімпатычную аднапакаёўку? Рыхтуйце ў сярэднім $2450 за метр. У рэгіёнах цэны крыху ніжэйшыя, але прынцып той самы. У той жа Гомлі, па факце, купляюць коштам больш за $1000 за метр. Хоць прадаўцы ў абвестках просяць больш – 1150. За апошні год рынак проста разарвала. У Менску кватэры падаражалі прыкладна на 27%. У рэгіёнах графікі рухаюцца гэтак жа. У тым жа Гомлі гадавы рост склаў амаль 24%. Парадокс у тым, што жылля будуюць усё менш, а купляць яго працягваюць. Чаму? Бо ў беларусаў забралі альтэрнатывы для зберажэнняў. Валютныя ўклады ў банках адсоткаў амаль не прыносяць. Фондавага рынку няма, а праз санкцыі вывесці грошы складана. Бетонная скрынка засталася адзіным нармальным спосабам уратаваць свае грошы ад інфляцыі. Але каму гэта па кішэні? Калі вы звычайны настаўнік, лекар ці рабочы з заводу, збіраць 50-60 тысяч долараў на банальную аднушку давядзецца ўсё жыццё, бо камерцыйныя крэдыты маюць проста драконаўскія адсоткі. Затое ёсць у краіне і іншая рэальнасць. Пакуль звычайныя грамадзяне лічаць капейкі, улады шчодра абдорваюць льготнымі крэдытамі і спецпраграмамі сілавікоў, вайскоўцаў і верных чыноўнікаў. Для іх заўсёды знойдуцца і адмысловыя ўмовы, і службовыя кватэры з перспектываю прыватызацыі. Выглядае так, што ўласны дах над галавою у Беларусі гэта даўно не базавае права, а прэмія за службу рэжыму. Не надта танна жыць у сацыяльнай дзяржаве. І нагадаю пра тое, ці ёсць у вас уласнае жытло, а калі ёсць, ці проста вам было набыць яго ў Беларусі. Напішыце, калі ласка, пад нашай трансляцыі. Зараз пра жытло, іпатэку і няпросты шлях да ўласных квадратных метраў мы пагаворым з нашай госці, галоўнай рэдактаркай выдання «План Б» Вольгай Лойкай.
Оля, вітаем тебе. Привет. Рады бачыць, рады любой нагоде с тобой спаткацца, тому что не так шмат у нас журналистов особливо, которые, кажуць, шараць в экономице. Как журналист, который шарить в экономице, вось откажи, калі ласка, на пытанне. Белорусы быццам бы не самые богатые, не самые заможные люди, а цены на кватэры у Беларуси, что увесь час растут, такие пушатся. Что отбывается, чему? Спрос высокий, высокое желание владеть собственной недвижимостью, отсутствие других инструментов, куда можно вложить свои ресурсы. И вот не закрытый этот гештальт, да, когда это было самое важное, самое главное, что человек должен сделать, это вот получить собственность, жилье. Это, в общем-то, базовая такая потребность, да. Гляди, рынок нерухомости, кватэры, люди, да. Каб быў высокі попыт, трэба, каб было альбо мала кватэр, альбо шмат людзей. Людзі з'язджаюць, шмат з'ехала з Беларусі з 20-го года, кажуць, там, под мільён, а можа і болей. З'язджаюць. Паменшылася колькасць насельніцтва в Беларусі, а цэны на жыллё растуць. І пры гэтым будуюць, рапартуюць пра тэмпы будаўніцтва жылля. І сапраўды, Мінск да гэтага часу увесь застаўлены кранамі пад'ёмнымі і будуюць жыллё. Дык а за кошт чаго кошт? Людзей менш, кватэр больш, а попыт расте, ты кажешь. Многие из тех, кто уехали, они продать-то ничего не смогли. Поэтому тут мы не говорим, что там сотни тысяч квартир вышли на рынок. Ага. Да? Бо яны заблокаваныя знаходзяцца ў нейкім стане, да? Абсолютно. Ага. И не так много строится на самом деле. Мы же видим все, как строится в Европе, да, как строится Варшава, где большой всплеск спроса был. И это прям каждый участок, все сносится, застраивается заново, да, была 5-этажка, встала 12-этажка, строятся новые современные ЖК. На самом деле, все строятся, все хотят жить лучше, не устраивает всех. В Беларуси еще сколько хрущевок, да, и люди вроде бы как-то там живут, да, но понятно, что каждый из них хотел бы, наверное, получить какое-то более современное жилье. Расейцы как фактор цікавости. Там 3-5%. Это тоже может влиять на рынок, безусловно, но не настолько. И, послушайте, белорусы не такие бедные, как кажется на самом деле. Да, истории о том, как приходили люди и с чемоданом денег, да, и говорили, что вот можно как-то, да, вот здесь так нельзя купить, чемодан денег принести. Мне была такая история. Я в чамусьці захотел бы продать свою квартиру, там, раз 5 год такие побудовал. И до меня проходили люди с 2 сумками, сказали, давайте прямо сейчас. Да, а что у вас с собой? Да, у нас вот тут доллар, мы нефтяники. Гэта не легенды, але слухайте, а ці ёсць такая ўвогуле верагоднасць, што кошты на жыллё будуць усё ж таки зніжацца? Я не ведаю. Мне бы, можа, просто асабіста гэтага хацелася. Ці ёсць, вось кватэр становіцца ўсё больш і больш, можа, і кошты ў нейкі момант стануць менш? Не варыянт. Пакуль Оля адкажа, я вот тут выкину такую думку. Мне здаецца, што рынок нерухомасці гэта такая кансерватыўная ў нейкім сэнсе рэч. Там уже что подорожало, навряд ці падзешавееце, я не прав. Абсолютно. На самом деле вот эффект храповика, он работает, да, когда цены легко идут вверх под влиянием самых разных факторов, а когда те же факторы перестают влиять, цены не идут назад. Никогда. Почти никогда. Поэтому нет, это не исключено, но не сейчас, когда спрос действительно высокий, когда появляются новые инструменты, вроде ипотеки под 1% Беларусьбанка, которые сейчас обсуждают буквально все. Вот мы про гэтую ипотеку хочам паразмаўляць. Я так разумею, до гэтага былі магчымасці набыць жыллё, купіць, узяць у крэдыт на першасным рынку, то бок пабудаваць, улезці ў долявое будаўніцтва, там, я не ведаю, там, іншых варыянтаў, мабыць, узяць крэдыт, улезці, свае грошы прынесці, улезці, купіць, альбо на вторычцы, пазычыць, альбо на другасным рынку купіць ужо нешта гатовае. Да? А такіх вот інструментаў, як лізінг жылля ці іпотэка, як быццам бы асабліва і не было. Але вот іпотэка под 1%. Да, тут ключевое не ипотека, а под 1%, потому что ставки по кредитам были высокие, надо было достаточно большую сумму собственную иметь, и, кто покупает первое жилье, тут вариантов особо нет. А это отличный инструмент для тех, у кого жилье уже есть, и кто хотел бы внести свой вклад в развитие белорусской экономики и купить новостройку,
увеличив еще спрос, да. Ну, смотрите, если у вас есть там однушка, вы хотите из нее сделать трешку, это довольно сложно, потому что вам надо продать однушку, вам надо куда-то всем съехать всей семьей, достроить эту самую, ну, докредитоваться, достроить свою новую квартиру, ну и, в общем, это все очень логистически сложно. А здесь у вас есть замечательный инструмент, когда вы 2 года можете платить по 1%, это подъемно, да, вы продолжаете жить в своей квартире, вы берете на большую сумму кредит, там до 90% стоимости нового жилья можно получить кредит, экономика разгоняется, всем хорошо, вам строят эту квартиру, вы ее ремонтируете за 2 года, можно, в общем-то, успеть, и потом в достаточно спокойном режиме продаете свою эту замечательную однушку, которая вас кормила и приютила на эти годы, и съезжаете в свою новостройку. Ну, это выглядит как нормальный, адекватный план, да? Тут у меня будет поднятая рука. Я уже 2 года. 2 года. Я уже, да, я звернуў увагу, что 1% 2 годы. Некая дивная ипотека, потому что ипотека обычно это 20-40. Нет, давай все-таки не такая. Полечим давай на пальцах. Все-таки, так это ипотека под 1%, ці гэта, ну, а кольки реально придется заплатить? Вот. Дальше надо считать, потому что дальше ставка меняется радикально, и сейчас она составляет на следующие годы 15,4%. Это очень много. Это ставка рефинансирования плюс больше, чем 6 пунктов. Это очень много. И переплата будет очень большая, если это действительно ипотека у вас на 20 лет. Если вы действительно взяли на 90% стоимости жилья и будете это отдавать, причем отдавать вы будете аннуитетными платежами. Это обычно очень больно и неприятно, потому что это равные платежи на протяжении всех 20 лет. Да? То есть легче вам не станет, потому что обычно говорят, там кредит, ну там вот первый год мы как-то там постараемся, а дальше сумма будет уменьшаться, нам станет легче, да? Здесь сумма не уменьшается, платежи будут равными, и если это реально на 20 лет и на 90% стоимости жилья, то вы очень много переплатите. Там есть калькулятор, можно упасть в обморок, ввести свои цифры, и вот. Но для тех, кого есть что продать и закрыть эту сумму через 2 года, вот, это отличный выход, и это способ, в общем-то, экономика у нас сейчас держит внутренний спрос и строительство в большом объеме. Вот фактически мы создаем этот спрос, подкачиваем его, даем возможность тех, кто там спокойно сидел в своей однушке-двушке и, ну, думал, что не потяну, вот мы их стимулируем. Да, это средний класс, это люди, у которых уже что-то есть. А як вы думаеце, наколькі вось рэальна вось гэтаму сярэдняму класу, у якога штосьці ёсць, атрымаць гэтую ипотеку? Так а почему нет? Вельми просто, нема никаких складанностей у подводных Ну, каменёў? там даже если у вас достаточно большой доход, вам поручители не нужны, что тоже довольно удобно. Ого. Да? Ну, то есть, грубо говоря, если вы там айтишник с зарплатой в 7 тысяч, у вас нет никаких проблем, чтобы вот эту схему, которую я уже рассказала, ее реализовать вообще без... 7 тысяч рублей ці долларов? Ну, и так неплохо. Але там есть калькулятор, можно Слухай, все полечить. але мне чамусьці здаецца, што гэта все-таки больш такі тизер под 1%, ипотека, а потом Прыгожа гучыць. за 2 гады ты не паспеў расчытацца, і Ну, тогда хана, придется плаці чуть-чуть шмат. переплатить. Ну. Гэта не для тых, у каго шмат грошай уже ёсць нелегальнага паходжання, і ты прыйшоў і быццам бы іх можаш, ну, іх ж не трэба дэклараваць ты грошы, да? Можна ў чамадане прынесці ў банкі. Ну, как бы сейчас это так не работает. Обычно вторичку покупают с чемоданами. Ага. Вот. Ну, я не знаю, может быть, это не сейчас там схема, расслабились это все. не амністыя для грошай Ну, невядомага нет. паходжання, не? Нет. Трэба, каб яны былі пацверджаны, але ну реально за 2 гады, калі ёсць грошы нейкія, то Но за 2 гады на можна самом шмат деле вот выплаціць. эта ставочка 15,4%, да, вот она о многом говорит. Потому что 1% это удобно, хорошо, замечательно, да, окей. Льготный период, спасибо, что он 2 года, а там они 5-7 месяцев. За это можно успеть достроить. Но вот это 15,5% фактически, да. У нас, когда Нацбанк говорит, что у нас инфляция в Беларуси очень маленькая, да, там 4,4%. Инфляционные ожидания чуть-чуть выше, но они тоже маленькие, там 5,5%, да. И тут вдруг такая ставка, да, и мы такие думаем, подождите, или Беларусьбанк что-то знает, да, о настоящей инфляции, ну, потому что ставка рефинансирования плюс больше, чем 6 пунктов, это очень много. Это не Нацбанк, а Беларусьбанк заложил все свои риски, весь инфляционный навес, и, послушайте, по-моему, кто-то не верит в то, что у нас макроэкономическая стабильность. Ну вот, и, по-моему, этот кто-то, это Государственный банк, да, потому что ставка очень высокая. Если бы речь шла там о 6, 7,
там, 8%, ну окей, да, там вот инфляция плюс там... Ну, чакай, вот, например, квартира 100 тысяч долларов, да? Ну, это трешка, наверное, да? 200. О, ну, давайте, ну, в новостройке 200. большие площади. За 2 годы, да. это, коли, например, постараться выплатить хотя бы полову, это Ну, у месяц треба 5 Нет, тысяч... так не считайте. Вы же будете платить 1% первые 2 года. Ну, а потом погасите, допустим, продадите свою однушку там за 70, и уже... Вот. А досрочное погашение там есть. Добра, а вот што рабіць, калі, напрыклад, я беларуска не айцішніца, няма ў мяне гэтых 7 тысяч. Улезла ў гэты крэдыт, і вось мне не хапае далей грошай сплочваць. Тут скончыліся ў мяне грошы. Не ведаю, што рабіць. Ёсць нейкія, не ведаю, сацыяльныя гаранты дзяржаўныя, штосьці на гэта? Нет, какие социальные гарантии? Есть страховка. Если вы, к примеру, заболели, то у вас будет застрахована ваша жизнь и здоровье, и чтобы на семью не повесить весь этот долг, да, потому что одно дело, если вы там не айтишница, а другое дело, если у вас муж айтишник, и с ним что-то случилось, да, и вы брали это в расчете на его доходы, а тут получилось так, что его доходы отсутствуют, и это действительно большая беда, но для этого есть страховка. Вот, ну, на самом деле, надо просто за тизером 1% видеть калькулятор, видеть реальный процесс и понимать вот этот весь механизм, да, а не то, что в Европе под 1%, и у меня 1%, и я сейчас вот возьму и буду 20 лет спокойно отдавать. Вы читаете у домове маленькие литерки. Беларусь почти Европа. Ну, Але это вот, даже глядзі, написано. во всей этой истории за теми процентами, 1, 15, амаль 16 сюда, праз 2 годы, как бы мяне цікавіць один момент. Я вот чамусьці прывык, што як толькі нейкія змены ці нешта адбываецца на рынку нерухомасці, то што кватэра даражэюць. Ці не будзе в этом выпадку, что это просто подкачая кошты? Ну, не исключено, потому что это подогревает спрос. Именно на новостройки может увеличиться разница, допустим, между вторичкой и новостройками. Потому что большинство людей скажет, вот, я могу подкредитоваться, я бы, может, купил и на вторичке 3 или 4, но это сложно кредит взять, а здесь есть инструмент. Да? Это история о том, почему все строились с Даной. Да? Ну, потому что у Даны был процент для всех по кредитам ниже, чем льготные у государства. Да? Ну, просто негде взять было денег, не было другого застройщика, кто давал такой кредит. Да? Подогреть спрос на недвижимость очень несложно на самом деле, дать хороший инструмент. Человек хочет жить нормально, человек хочет, чтобы там хорошая инфраструктура была, там детская площадка какая-никакая, стены ровные. Да? В Беларуси вторичка на самом деле очень много старого, откровенно слабого жилого фонда, который человек, который, допустим, снимал вот в Варшаве в хорошем оседле, он просто не захочет такой вторички. Он не поедет в эту хрущевку ужасную абсолютно. В подъезд страшно зайти. Ну. Сапраўды, скажу по сваім досведзе, адрозніваецца вельмі якасць жылля нават на другасным рынку. Даже та же пятиэтажка здесь выглядит абсолютно по-другому, и такого подъезда вы не найдете больше никогда. Пасля рэновацыі звычайна. Абсолютно, да. Так, а чым становішча беларусаў адрозніваецца ад умоў жыцця іншых грамадзян, іншых краін, я маю на увазе. Калі мы можем, конечно. Ну, знаете, вот одно мы уже сказали, да, это никто не верит в макроэкономическую стабильность, и в первую очередь сама банковская система. Она же про себя что-то знает, да, и она говорит, что, ребят, 15%, да, почему 15, почему не 6, так хорошо было бы 6, ну, нет. 15. Потому что мы так оценили свои риски, оценили возможность всяких изменений, черных лебедей и так далее. Ну и знаете, есть еще одна такая геополитическая проблема Беларуси. Да? У нас у всех нет вот этого первичного капитала, который нам достается там, от бабушек, от дедушек. У многих его нет. Да? Это там, те, чьи деды, прадеды были раскулачены в 30-е, потом репрессированы, потом пережили войну, потом их ограбили при распаде Советского Союза, сгорели вклады, сберкнижки, да, у многих лежат, дети играли, значит, где были суммы там и по 5000 и больше, потому что нельзя было ничего на них купить, да. Фактически, если бы у каждого из нас была от бабушки, дедушки, прадедушки какой-нибудь домик, квартирка и так далее, да, то было бы сильно легче дальше решать вопросы. И здесь вокруг нас очень много людей, которым что-то
симпатичное, приятное досталось. Не обязательно домик в Константине-Езерном, но бывает и так. Есть эта база. Оля, якраз з нашай размовы зразумеў толькі адно, што калі ёсць лішнія грошы і хочаш у нешта іх інвеставаць у Беларусі, ну, можа быць, вось гэта іпотэка пад 1% как бы і да. А калі ёсць разуменне, што прыйдзецца плаціць працяглы час, будуць рызыкі. Добра, дзякуй вялізны за размову. Дзякуй вам вялікі. Ольга, нагадаю, пра 1% іпотэку і цэны на рынку жытла нам распавяла галоўная рэдактарка выдання «План Б» Ольга Лойка. А мы разам з нашай здымачнай групай адпраўляемся шукаць зуброў на беларуска-польскім памежжы. Трывожны сігнал атрымала рэдакцыя раніцы. Загадкавы шкоднік псуе мясцовым жыхарам пасевы, развальвае кармушкі кураў і палохае гаспадароў у вёсках. У нас атрымалася зафіксаваць на відэо чарговыя ягоныя, скажем так, пахаджэнні. Он przychodzi, czokra się. Ён прыходзіць сюды, тут чэшацца, вычасаў тут сабе, вось так вось гладка. Аб'ядаю гэту грушку. Адчуваю, што і яе хутка зламае. Блізка яго бачыла, вельмі блізка. Яксьці былі мы дома, ён прыйшоў і тут спаў ля ганку. То мусілі мы выходзіць з другога боку дома. Зімой выяў мне тут ліліі, не ведаю чаму, але мы пільнуем, каб не падыходзіць блізка, каб ён не заатакаваў. Любіць праходзіцца па дарозе, тут ён перыядычна праходзіцца. Даглядаю тут, що тут навокал шмат гэтых яблыняў расце, то ходзіць, пад'едае яблыкі, вельмі паважае такія кіславатыя. Вось. Ну, і так любімае месца яго, як бачыце, тут навокал. Як я мам збожжа для кур. Я маю тут збожжа для кур. Як я магу гэта збожжа ў яго забраць? А я не заўсёды бачу, што ён ідзе. Часам так бывае, мы думаем, што яго няма, а ён у курніку сядзіць. Там jest так, że my myślimy, że go nie ma, on w kurniku siedzi. Калі яго не непакоіць, ён першы ніколі не нападае. Але калі нешта яму дужа замінаць, яму шлях пераходзіць, то можа, канешне, і характар паказаць свой. Już z 10 lat to już tak normalnie przychodzi bez żadnego ale. Ён сюды прыходзіць год 10 ужо дакладна. Некаторыя кажуць, што гэта таму, што ты яго прыкарміла, але я не прыкармліваю. Мы збіраем яблыкі якраз для таго, каб ён не прыходзіў, не рабіў шкоду, і высыпаем у іншым месцы. Ён тут мае як бы і адразу і сталоўку, мае і спальню, і ўсё разам, як у лепшых кавалерках. Вось, тут у яго як бы зараз суха, але можна пабачыць наогул сліды. Ён вельмі любіць хадзіць з аднаго поля на другое, ён такі даволі кампанейскі гэты зубр, у адрозненне ад тых, якія тут яшчэ ёсць там у навакольных лясах. Гэты больш як бы прызвычаюся каля людзей жыць. Ну, вось ён і ёсць. Наш зубрык стаіць і нечага чакае. Напэўна, ці падесці, ці паспаць. Ну, можна лепш адысці, бо блізка да яго падыходзіць не трэба, бо это ўсё ж такі жывёла дзікая, не такая гаспадарская, як кароўка, то блізка да яго не варта падыходзіць, трэба захоўваць заўжды дыстанцыю. Ох, зубры, шукаць зуброў мы працягнем крыху пазней, а зараз час на беларускія сетачкі, якія для нас вывучала, як вы думаеце, хто правільна? Наша савядоўца Сандра. Прывет. Прыгажуня, вітанкі. Вітаначкі, ўзаемна. Ну, прынесла там. Як бы выглядаў Менск, калі б пратэсты ў 2020 годзе перамаглі? Беларусь паказаў гэта з дапамогай нейрасеткі, сябры. А я спадзяюся, што мы з вамі аднойчы пабачым гэта на свае ўласныя вочы. Глядзім. Вельмі цікава. А так можна і паверыць нават, што гэта не штучны інтэлект. Прыгожа, Надання моў. Раз, диверсія. Замест казино. На самой справе Беларусь жыве і там, і тут, поэтому жыве Беларусь, правильно. Жыве вечна. Так. Жыве вечна. Наступнае відэа выглядае як шы таксама, але гэты цуд стварыла сама прырода. Пасля гэтага відэа вы, напэўна, захочаце, каб у Беларусі таксама былі горы. Мы ўжо хочам. Да, вось гэтыя хмары у Мінску.
сапраўды, я такое таксама бачыў. Ну, вот гэта выглядае, як быццам бы там ёсць свае Гімалаі ці Памір. Так. Але калі будуць вось такія горы, Соніка за імі хаваецца, і ўсё, ўжо халадно. Ну, Я думаю, што на самай справе гэта міраж. Сонца такое празрыстае становіцца паветра, што бачна Памір адтуль. А як вы лічыце? Напішыце ў каментарах, ці хацелі б такое ў Менску бачыць. Ну і калі я ўжо пачала пра прыроду, то ў мяне для вас ёсць яшчэ адно цудоўнае відэа. І гэтае відэа беларускага відэаграфа апублікавала на аккаунце Землі на 7 мільёнаў гледачоў. І я хочу, каб мы зрабілі падчас прагляду поўную цішыню, каб там выключылі мікрафоны, і на некалькі секунд мы поўнасцю акунуліся ў атмасферу беларускай прыроды. Глядзім. Гэта беларускі дзен, сапраўдны. Так. Можна, я сабе запішу гэты ролик і буду яго слухаць аўдыотрек. Я амаль слязу пусціла. Ну, А я нават успомню, як это все пахне вот зараз. Але прыязджайце на Беласточчыну, там таксама гэта вельмі падобна, калі вы не можаце прыехаць. Працягнуйце. Давайте, што там далей? Далей. Беларус з Нямецчыны падзяліўся ноу-хау для МТЗ. Як яшчэ можна выкарыстоўваць трактары? Як? Вы такого, напэўна, яшчэ не бачылі. Поглядим. Сижу, смотрю, как поливают в Германии цветы сверху вниз. Очень красиво, как будто дождь. Видимо, так растительность лучше растет и цветы. Почему на МТЗ так не придумают такое вот? Просто к трактору, бочка сзади. И сидишь с пультика, поливаешь. Не надо бегать со шлангом ни с чем. Красота же. Разработку запишите. Запишите. Я по голосе прямо, як быццам бы гэта Олег каментаваў, который про тортик Южик рассказывал. Одну из наших программ, помните такое? Гляньте, які божик. Добра, дякую, вялізны. Супер файныя відэа ты нам сёння прынесла. А я нагадаю, напишите, калі ласка, адказы на пытанні сённяшняга дня. Ці маеце вы сваё ўласнае жытло? Нам вельмі цікава. Пішыце адказы вось тут под гэтай трансляцыяй. Так, Сандра, ты далёка не адыходзь ад нас, потому что вось-вось будешь читать каментары, а зараз мы перарымемся на прыемныя міжнародныя навіны. Паўмільёна кветак і ўсяго некалькі гадзін, каб ператварыць галоўную плошчу Брусэля ў твор мастацтва. На Гран-пляс стварылі знакаміты кветкавы дыван. Сёлета яго ўзор пераасэнсавання японскай вялікай хвалі ў Канадзаве, майстра Хокусая. Кампазіцыя даўжынёй 70 метраў і шырынёй 24 метры, створаная з больш як 500 тысяч вяргініяў. Над ёй працавалі 120 валанцёраў, а на ўсю зборку спатрэбілася менш за 6 гадзін. Выбор кветак не выпадковы. У Еўропе незвычайна гарачае лета. Вяргініі лепш пераносяць спякоту і сухасць, чым традыцыйныя для дывана бягоніі. Вяргініі гэта вельмі моцныя і ўстойлівыя кветкі. Яны паходзяць з Мексікі, з мексіканскага нагор'я, таму добра прыстасаваныя да такіх тэмператур. Яны вельмі добра пераносяць спякоту. Кветкавы дыван можна будзе бачыць толькі 4 дні. Сёлета ён прысвечаны 160годдзю дыпламатычных адносінаў паміж Бельгіяй і Японіяй. Знайсці сваю другую палавінку ў вялікім горадзе. Задача няпростая, але ў Нью-Йорку ўсё ж вырашылі паспрабаваць. Тут паставілі фотобудку, якая шукае пару замест вас. Усё працуе так. Вы прыходзіце да фотобудкі і адказваеце на пытанні анкеты пра тое, хто вы на самой справе. У вас пытаюцца пра вашыя каштоўнасці, светапогляд і перакананне. А потым вы заходзіце ў фотобудку, і яна падбірае вам найбольш адпаведнага чалавека з усіх, хто ўжо скарыстаўся ёю. Ідэя ўжо прыцягнула амаль 4000 чалавек. Я даведалася пра гэта ў TikTok і падумала, чаму б не паспрабаваць і не паглядзець, ці не сустрэну я каго. Даведацца, хто моя роднасная душа, я б сказала. Для тых, каму надакучылі бясконцыя знаёмствы і свайпінг у дадатках, гэта спосаб пакінуць месца выпадковасці. А раптам адно фота сапраўды стане пачаткам вашай гісторыі кахання.
А што, калі замест спектакля басейн? У Берліне тэатр вырашыў пачаць новы сезон менавіта так. Перад будынкам Фольксбюне з'явіўся бясплатны грамадскі басейн. Пакуль на асноўнай сцэне працягваецца мадэрнізацыя. Басейн бясплатны для ўсіх і павінен працаваць да пачатку кастрычніка. Для тэатру гэта не проста часовая забава. Праект называюць спробай вярнуць публічнай прасторы яе сацыяльную функцыю і зрабіць тэатр месцам, дзе людзі не толькі глядзяць спектаклі, але і сустракаюцца. Гэта першая пастаноўка новага сезону, а людзі, якія прыходзяць сюды купацца, галоўныя акцёры. На стварэнне басейна выдаткавалі 300 000 еўраў. Ідэя ўжо выклікала дыскусію ў Берліне. Для адных гэта незвычайны культурны праект. Для іншых занадта дарагі спосаб пабудаваць гарадскі басейн. Ну і каментары давай. Да? Хутенька чытаем каментары вашы. Адзін з нашых гледачоў напісаў, што атрымаў уласнае жытло ад нашага незалежнага парламенту. Жытло было ва ўласнасці савецкай улады, мы як бы яго арендавалі. А калі савок разваліўся, была праграма прыватызацыі. Так. Ёсць такія людзі. Зайздросці, маюць жытло. Што яшчэ? Так. Хтосьці нам напісаў, што разумныя беларусы абавязаны будаваць сваё жытло па-за горадам, каб адчуць сябе сапраўдным гаспадаром. Вы мои хорошыя. І гэты адказ І прымаецца. сажайце бульбу. Сапраўдныя Так. беларусы. І каб гукі гэтыя прыгожыя, як на відэа, якое я паказвала. Яшчэ што? Вось яшчэ нам напісалі: «Да, шкада, што я не з тых багатых беларусаў, не маю ўласнага жытла і сумняваюся, што бліжэйшым часам з'явіцца». Це бок пра іпатэку, мы яго не пераканалі, ну і правільна. Шкада, але слухайте, нагадаем, мы напрыканцы праграмы яшчэ раз пазбіраем усе вашы каментары. Гэта не ўсё прачытала Сандра, таму пішыце, не спыняйцеся, нам, напрыклад, вельмі цікава. Ну, калі маеце каментары да іншых тэмаў, таксама пішыце, а мы робім невялічкі перапынак, зразумела на што, на музыку. Музыка. Слухаем, глядзім. Заставайцеся з намі. Холодный ветер обвивает мои сны. Навошта Богу бачыць горы на зямлі? У гэтым горадзе згубіліся і знайшлі. Мы прысвячалі маладосці ўсе песні. Мы чулі праўду сярод шэрых праспектаў і абяцалі заставацца навечна. Дзе маё сонца будзе свяціць шэрае неба, шэптам крычым сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Дзе маё сонца паліць кастры, чорнымі крыламі здымаюць пыл, сёння ізноўку буду маліць, толькі прашу свяці. Где мой родный кут, где мои облаки, песни по дворах, золотые ночи, вернется весна, вернется однойчи. Где мой родный кут, где мои облаки, песни по дворах, золотые ночи, вернется весна, вернется однойчи. Где моё солнце? Ну і вось, даражэнькія, вы глядзіце раніцу з Белсатам, у студыі Анатолій Шыравель і Наста Суханосік. Гэта мы. І таксама мы нагадаем, сёння пытаем пра нерухомасць кватэры і пра жытло. Ці можа вы маеце ўласную кватэру, а можа атрымалася набыць яе без крэдытаў і без пазык? Или в іпатэку, можа, купілі. Пішыце. Але вось Віктор Шукіловіч чакае нас з зусім іншымі скарбамі. Народныя традыцыі, прыкметы і святы. Што сёння, Віктор, ты нам падрыхтаваў?
Вітанне, вітанне, шаноўнае спадарства. На дварэ жнівень, месяц багаты на дары прыроды. У народзе кажуць, кожная хата у жніўні багата. І нават верабей у жніўні варыць піва. А я завітаў у студыю раніцы з Белсатам сёння не з пустымі рукамі, а з каласкамі, бо колас у традыцыйнай культуры гэта вельмі важны знак жыцця і сусветнага парадку. Нездарма аж адзін з класікаў беларускай літаратуры Канстанцін Міцкевіч абраў сабе адпаведны псеўданім і стаў Якубам Коласам. А на ўсходнім Палешші ёсць і ветлівы зварот да чалавека – каласок. Вось так мае вы каласкі і калінкі. Каласы – гэта таксама сімвал плёну і дабрабыту. З гэтай прычыны маладых на вяселле абсыпаюць зярнятамі з блаславенствам і пажаданнем шчасця і дастатку. У свядомасці чалавека традыцыйнай культуры колас абазначаў першааснову існавання. Нездарма словы «жыццё» і «жыта» таксама маюць адзін і той жа корань. А колас злучае ў сабе ўсе 4 стыхіі. Зямлю, якая дае сілу жывіць карані, ваду, бо гэта дажджы і росы, якія пояць парастак, паветра, якое дае дыханне і сонца, якое напаўняе кола залатым святлом і спеласцю. Таму яшчэ колас можна назваць увасабленнем сонечнай энергіі, пераплаўленай у зямны дабрабыт. Колас з мноствам зярнятаў увасабляе цяпер ідэю множання і багацця. Гэта сімвал добрага, шчаснага выніку пасля доўгай, дбайнай і руплівай працы. Буйны колас – гэта бачны знак таго, што праца і высілкі хлебароба не былі марнымі і прынеслі належны плён. Поўны колас, у сваю чаргу, які схіляецца да зямлі, абазначае мудрасць і сталасць. У той час, як пусты, што тырчыць угару, гэта сімвал глупства і бясплоднасці. Як кажуць у народзе пра пустога і фанабэрлівага чалавека, колас, што зярнят не мае, угару лоб задзірае. Першы альбо апошні сноп падчас жніва гэта былі моцныя абярэгі, перавязаныя чырвоным пасам ці стужкай, вось як у мяне. Гэтыя снапы захоўваліся ў сялянскай хаце пад абразамі, на покуці. Лічылася, што ў гэтых снапах захоўваецца магічная сіла поля і дух жыта, якія маюць забяспечыць добры дастатак на наступны год. Зерне выкарыстоўвалі з гэтага снапа для першай сяўбы вясною, а салому давалі хворым для лячэння. Падчас дажынак на полі пакідалі таксама няжатай невялікую купінку калосся, якую перавязвалі стужкай, прыгожвалі кветкамі, і гэтую купінку называлі Божай барадою. Адсюль таксама і выраз «хапіць Бога за бараду». Так кажуць пра шчаснае, заможняе, дастатнае жыццё без клопату і турботаў. А між каласкоў барады на белай хусціне пакідалі хлеб і соль. Гэта была ахвяра духам зямлі і гарантыя таго, што наступны ўраджай будзе не меншым. У большасці еўрапейскіх народаў існуюць падобныя вераванні, што душа нівы хаваецца менавіта ў гэтай апошняй галінцы няжатых, у гэтай лапінцы няжатых каласоў. Збожжавы колас праходзіць шлях, які ў традыцыйным светапоглядзе адлюстроўвае цыкл жыцця чалавека і сусвету. Зерне спачатку прарастае зялёным парасткам, што абазначае нараджэнне і маладосць. Потым колас наліваецца зернем, спялее, прыносіць плён, чалавек гэта працуе, у яго з'яўляюцца нашчадкі, а потым колас жынаецца і становіцца хлебам, што сімвалізуе ахвярнасць і перадачу жыццёвай сілы далей. Але гэта не канец. Потым зерне кідаюць у зямлю, яно ўмоўна памірае, каб зноўку адрадзіцца. Гэта робіць колас сімвалам вечнасці, перамогі жыцця над смерцю і незнішчальнай духоўнай сілы. Таму такі звычайны, падаецца, і звыклы для нас колас нясе вельмі глыбокія і шматслойныя сэнсы, дае вялікую надзею на адраджэнне і росквіт. Таму напрыканцы зацытую вядомыя радкі Максіма Богдановича.
паміж пяскоў егіпецкай зямлі над хвалямі сінеючага Ніла ўжо колькі тысяч год стаіць магіла. У гаршчку насенне жменю там знайшлі. Хоць зернікі засохшымі былі, усё ж такі жыццёвая іх сіла збудзілася і буйна ўскаласіла, парой вясенняй збожжа наралі. Вось сімвал твой, забыт у краю родны, зварушаны нарэшце дух народны, я верую, бясплодна не засне, а ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магутна гучна мкне, здалеўшы з глебы на прастор прабіцца. Бывайце здаровы і шмат вам каласоў. Колосочек наш, Виктор. Вот и я так само хотел это сказать. Колосок, колосочек. Виктор Вялизны, дякую тебе, что вось не даешь нам забываться на белорусские традиции, помогаешь эту живую сувязь падтрымліваць. Дякую вялікі, Віктор. І далей нас чакае інфармацыя для тых, хто якраз не проста не губляе сувязі, а вяртаецца ў Беларусь праз мяжу. І перад тым, як мы пачнем разбірацца, што ж там усё ж такі змянілася, невялічкі напамін пра тое, якія прыгоды чакаюць беларусаў на памежных пунктах. Гадзінамі чакаць у задушлівым аўтобусе, сціраць памяць тэлефонаў да заводскіх наладаў і спадзявацца, што цябе не выключуць у асобны кабінет. Сёння памежныя чаты нагадваюць зводкі з зоны ўзмоцненага кантролю. Кожная паездка ў Беларусь ці выезд з краіны ператварыліся ў латарэю з удзелам спецслужбаў. Калі пачытаць тэлеграм-чаты, становіцца відавочна. Галоўная прычына шматгадзінных затораў на мяжы з ЕЗ – гэта не праца мытні, а бясконцыя прафілактычныя размовы з сілавікамі. Паводле самых сціплых падлікаў, толькі за ліпень праз такія допыты прайшлі дзясяткі чалавек, а сама працэдура можа цягнуцца да 4 гадзін. Пакуль некалькіх пасажыраў трымаюць у кабінетах, увесь астатні аўтобус вымушаны пакорліва чакаць. Сёння ў зоне рызыкі усе. А найперш беларусы, якія з'ехалі пасля 2020 года або даўно не былі ўдома. Калі чалавека не было ў краіне больш за год, рызыка трапіць на допыт максімальная. На асаблівым кантролі тыя, хто меў хоць адну палітычную адміністратыўку, падпіскі ці данаты, а таксама ўладальнікі замежных дакументаў і дазволаў на жыхарства. Сілавікоў цікавяць наяўнасць іншага грамадзянства, польскіх карт побыту і рэальныя мэты паездкі. Галоўны аб'ект увагі сілавікоў – смартфон. КДБшнікі вывучаюць падпіскі, лайкі, фотагалерэю, перапіскі і нават перапісваюць нумары імэй. Падставай для затрымання можа стаць што заўгодна. Стары каментар ці незадэклараваная тэхніка. Бываюць выпадкі, калі людзей затрымліваюць проста за спрэчку з кантралёрам. Калі на заходніх пунктах пропуску беларусы да праверак ужо горка прызвычаіліся, то на ўсходнім кірунку пачынаюцца працэсы, якія цалкам ламаюць старыя маршруты. Гадамі мяжа з Расіяй лічылася форткай. Тыя, каму пагражаў арышт у Беларусі, выязджалі праз расійскія аэрапорты. Цяпер гэты транзітны хаб імкліва зачыняецца. Спецслужбы дзвюх краін завяршаюць сінхранізацыю базы звестак. Кантроль на дарогах узмацняецца. Цяпер паміж Беларусю і Расіяй усё часцей спыняюць транспарт, правяраюць пашпарты і звяраюць звесткі пасажыраў з адзіным спісам вышуку. Праваабаронцы перасцерагаюць, прастора паміж Менскам і Масквой канчаткова ператвараецца ў супольны лічбавы перыметр. Як усе мы ведаем, апошнія гады пераход беларускай мяжы нагадвае такую моўную латарэю. Можна захраснуць у чарзе на сотні, можна трапіць на допыт, могуць нават запатрабаваць тэлефон. І вось 6 жніўня ўступілі ў змену правілы праходжання памежных пераходаў. Ці азначае гэта палёгку для турыстаў і падарожнікаў? Што ўвогуле змянілася? Будзем шукаць адказы на гэта іншае пытанне разам з адвакатам Дмітрыем Лепрэтарам. Вітаем, Дмітрый. Вітаем. Да, ну і вось паводле новых правілаў цяперака менавіта памежнікі змогуць праводзіць поўнае агляданне. Да гэтага, гэта маглі рабіць толькі мытнікі. Чаму і навошта пашырылі паўнамоцтвы менавіта памежнікаў? Ну вось чаму і навошта, гэта асноўнае пытанне, таму што любое абмежаванне права, яно павінна мець нейкую мэту. То бок агляды рэчаў і асабістыя агляды людзей гэта была прэрагатыва заўсёды мытнага камітэту. І гэта было
зразумела, таму што мэта мытнага камітэту гэта недопуск забароненых тавараў на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. Я маю на ўвазе любыя рэчы забароненыя ці абмежаваныя ў абароце, ці сплата мыта за правоз на тэрыторыю Беларусі тых ці іншых тавараў і вось гэтак далей. І таму такія дасмотры рэчаў і асабістыя дасмотры яны былі абгрунтаваныя. Асноўная мэта памежнага камітэта гэта перш за ўсё ахова дзяржаўнай мяжы і таксама кантроль перасячэння гэтай дзяржаўнай мяжы з боку людзей. І навошта ім даглядаць гэтых людзей? Так, яны маглі даглядаць транспартныя сродкі, таму што там маглі хавацца людзі і перасякаць мяжу не па ўстаноўленай працэдуры. А вось навошта аглядаць людзей, для мяне гэта незразумела. Я лічу, што гэта парушэнне стандарта, абмежаванае права без мэты. Што на практыцы, так, то бок памежнікі зараз могуць аглядаць і людзей, правадзіць асабістыя дасмотры, таксама аглядаць рэчы, якія пры сабе у пасажыраў ці увогуле людзей, якія перасякаюць мяжу. Гэта асноўнае змяненне, якое ёсць. Так, а што ж можа стаць падставай для вось гэтага асабістага аглядання? Ці можа, не ведаю, памежнік правесці яго проста сваім рашэннем, узяў, вырашыў без, не ведаю, ніякіх там канкрэтных падазрэнняў. Вось захацелася. Глянуў такі на цябе, што-то ты мне не падабаешся. І давай аглядаць. Увогуле можа гэта зрабіць так, нават беспадстаўна, і таму што ёсць выбарачная праверка, яна ёсць ва ўсіх працэдурах. Увогуле памежны пункт гэта такое малое месца несвабоды. Вы туды заехалі, і вы адтуда самі выехаць не зможаце. Вам патрэбны дазвол супрацоўнікаў памежнага камітэта ці мытнага камітэта. Таму гэта такое вельмі вузкае месца, дзе вашы правы яны яшчэ больш звужаюцца. Таму так, яны могуць гэта рабіць па асабістай ініцыятыве. Больш за тое, у іх жа ёсць базы усе на мяжы, яны бачаць, колькі разоў хто перасякаў дзяржаўную мяжу Рэспублікі Беларусь, калі. І зараз у зоне рызыкі тыя, хто даўно не ездзіў на радзіму з 2020 года. Да такіх вельмі, я б сказаў, прыстальная увага са стороны з боку супрацоўнікаў памежнага камітэта будзе. Яна і зараз ёсць, і будзе. І больш за тое, на мяжы працуюць не толькі памежны камітэт і мытны камітэт, там досыць багата службаў працуе, і ад камітэта дзяржаўнай бяспекі і да фітасанітарнага кантролю. І ўсе яны маюць свае паўнамоцтвы, якія так ці інакш закранаюць вашы правы. То бок гэтыя нагляды, тое, што далі дазвол аглядаць непасрэдна памежнаму камітэту, супрацоўнікам памежнага камітэту, на мой погляд, гэта абмежаванне неправавое, то бок гэта парушэнне права. Дмітрый, давайте акурат пра правы. Вось як на практыцы з пункту гледжання менавіта права мусіць адбывацца такое агляданне? Ці павінен складацца пратакол, ці мае права чалавек даведацца прычыну і даведацца вынік праверкі. Вось як сябе паводзіць, каб ўсё-такі адстойваць свае права, наколькі гэта магчыма? Па-першае, прычынай можа быць тое, што вы там вельмі падазрона сябе ведзеце і гэтак далей. То бок абгрунтаваць гэты дасмотр супрацоўнік памежнага камітэту зможа, спасылаючыся на адпаведны пункт беларускага заканадаўства. Так, павінен састаўляцца пратакол, больш за тое, пры асабістых даглядах патрэбны панятыя таго ж пола, гендера, як і асоба, якую яны даглядаюць. Так, ўсё гэта фіксуецца пратаколам, і гэты пратакол падпісваецца і панятымі, і самім чалавекам, якога даглядаюць. І вось у гэтым пратаколе таксама вы можаце напісаць, што вы не згодны з гэтым, што
гэта было парушэнне вашага права і гэтак далей. Але лаяцца не трэба з імі, казаць нешта громко не трэба, трэба карэктна з імі пытацца, што адбываецца, чаму вы вырашылі гэта рабіць і гэтак далей. То бок у такую спрэчку эмацыйную уступаць я не раю. Але вось высвятляць больш карэктна можна, і больш за тое ўсё гэта фіксуецца, і таму пасля перасячэння мяжы вы можаце гэтыя рашэнні, гэтыя дзеянні таксама абскардзіць у памежным камітэце, спасылаючыся на то, што не было абставінаў, якія б казалі пра тое, што гэтыя асмотры яны неабходныя. Цікава, ці былі ўжо такія выпадкі, але я хацела на іншую тэму, балючую для мяне. Тэлефон. А вось што цяпер змянілася ў правілах іх выкарыстання ў пунктах пропуску? На ваш погляд, чаму забаранілі карыстацца гэтымі мабільнымі прыладамі? І чаго нам ужо далей баяцца? Ці ёсць чаго? Яшчэ болей. Мангую, што баяцца тик-току. Што там з тэлефонамі на мяжы? Так, забаранілі, калі раней у заканадаўстве была забарона на тэлефонныя званкі. Зараз відавочна, што ніхто не тэлефануе, не карыстаецца смартфонамі як трубкай, па якой звоняць. То бок забаранілі выкарыстанне фота-відэа абмежаванае, таксама выкарыстанне тэлефона на памежным пункце. З аднаго пункту я разумею гэтую забарону, таму што ўсё ж такі памежны пункт — гэта рэжымны аб'ект. То бок там працуюць досыць багата службаў, і карыстанне тэлефонам патэнцыйна можа замінаць. Але вось такая татальная забарона на карыстанне тэлефонам, я нават не ведаю, як яны будуць гэтую татальную забарону правяраць. То бок ты сядзіш на мяжы у тэлефоне, чакаеш, калі ўсе пройдуць пагранічны кантроль ці мытны кантроль. Што ты робіш? Сядзіш у тик-току. І будуць далей людзі таксама сядзець у тик-току. Будуць яны падхадзіць і казаць, што забаронена, вось забаронена, не карыстайцеся. Людзі — гэта ж людзі. Людзі будуць чытаць кніжкі. Так сабе. Спадзявацца. Дмітрый, а вось давайте пра заходнюю мяжу зразумела, там ўсё кругом пазакрывана, і памежны, і мытны кантроль. А вось што будзе адбывацца на мяжы з Расіяй? З увагі на тое, што там фактычна няма звычайнага памежнага кантролю. Вось як на гэтай вонкавай мяжы. Ці могуць новыя паўнамоцтвы беларускіх памежнікаў прымяняцца і там? Заехаў на бёрд, нельзя. Паўнамоцтвы беларускіх памежнікаў могуць прымяняцца там, дзе ёсць памежны пункт, і там, дзе ёсць іх дзялянка, на якой яны працуюць. Таму, калі раз-пораз уводзіцца памежны кантроль з Расійскай Федэрацыі у нас, так, яны з'яўляюцца на мяжы, яны правяраюць. І вось на гэтых нават часовых памежных пунктах таксама яны маюць усе паўнамоцтвы, якія былі дадзены ім, у тым ліку і новым заканадаўствам. І таму усе гэтыя абмежаванні, яны там таксама будуць дзейнічаць. Што тычыцца увогуле мяжы Расійскай Федэрацыі і Рэспублікі Беларусь, я б не казаў, што гэта была фортка. Так, можна было праскачыць, калі ведаеш дзе, але ўсё роўна, памежнікі Расійскай Федэрацыі — гэта структура ФСБ, каб было разуменне, аб чым мы кажам. І таму яны раз-пораз ахоўваюць гэтую мяжу. І таму я б не сказаў, што было вельмі бяспечна яе перасякаць. Так, гэта не заўважна вонкава, але ўсё ж такі прысмотр за гэтай дзялянкай ёсць. Дзякую за гэтую вельмі інфармацыйную размову. Цяпер мы ведаем, што трэба рабіць, калі паедзем на мяжу. Нагадаю, з намі на сувязі быў адвакат Дмітрый Лепрэтар, і мы размаўлялі пра новыя правілы пераходу беларускай мяжы. А для падарожнікаў, якія не баяцца доўгіх паездак, няма лепшага сябра, чым кніга. І выбраць яе дапаможа Крысціна Дробуш. Я ж казаў пра кнігі. Кнігі будуць чытаць замест смартфону.
Што новенькага ў Белаліце за лета? Шчыра, да халеры. Я ледзь паспяваю сачыць і наўрад ці змяшчу ўсё ў 3 хвіліны. Я загадзя выбачаюся, раскажу пра тое, пра што паспею. Выдавецтва Янушкевіч раздало жару як найменей 3 чмурэннымі навінкамі. Беларускі пераклад «Віна з дзьмухаўцоў» Рэя Брэдбері. Звычайныя летнія будні 12-гадовага Дагласа ператвараюцца ў чараду дзіўных адкрыццяў, прыгод і першых важных жыццёвых урокаў. Галоўным сімвалам становіцца дзядулева віно з дзьмухаўцоў. Ой, ведаем мы гэта дзедава віно. Асабіста я дужа чакала 451 градус паводле Фарэнгейта, таго ж Рэя Брэдбері ў беларускім перакладзе. Калі рабіла выданне пра 100 найлепшых раманаў «The Guardian», то была здзіўленая адсутнасцю перакладу гэтай кнігі на беларускую. А таксама вялікі ва ўсіх сэнсах галоўны раман Айн Рэнд «Атлант расправіў плечы». Гісторыя пра тое, як дзяржава знішчае свабодны рынак і прыгнятае таленавітых творцаў. Гэта дакладна антыутопія? 1200 сторонок у цвёрдай вокладцы. Выклік прыняты. Дарэчы, выдавецтва абвесціла збор сродкаў на выданне 4 сусветных бестселлераў. Наступная частка Гарры Поттера і Ведьмара, таксама Хоббіт Толкіна і калядная парася Джоан Роулінг. Усе спасылкі на падтрымку вы можаце знайсці ў соцсетках выдавецтва Янушкевіч. Скарына Прэс выдала пераклад партрэта Доріяна Грэя Оскара Уальда. Пераклад зроблены паводле бесцэнзурнай версіі, гэта мы любім, якая па-ангельску была апублікавана толькі ў 2011 годзе. Выдавецтва «Мяне няма» выдала базу. Максім Жбанкоў, «Шокінг-культ», кніга перамен. У 2020-м скончыліся «Камфортная краіна» і «Зразумелы час». Сінхронна здохлі «Здаровы сэнс», «Канцэптуальны гон», «Вышыванкавы нацыяналізм» і «Унутраная Еўропа». Як жыць і думаць у зламаным свеце? Так з'явіўся «Шокінг-культ». Тыя ж «Мяне няма», як кайфую ад іхных вокладак, выпусціла раман Юліі Артёмавай «Пока я искала слова». Гераіню шукае КДБ, і яна таемна бяжыць праз мяжу ў Кіеў, дзе ледзь ачунуўшыся, сустракае вайну. У выдавецтве фонда «Камунікат» выйшла кніга Мікалая Статкевіча. І гэта ўсё табе, зборнік турэмных эсэ. Пра чалавечую псіхалогію, інстынкты і тое, чаму людзі па-рознаму паводзяць сябе ў экстрэмальных умовах. Новае беларускае выдавецтва «Букіністыка Прэс» анансавала пераклад кнігі Кацярыны Уаро «У вас такі мілы акцэнт». У апісанні кажуць, што часткова гэта кніга пра эміграцыю, але па-сапраўднаму пра дом, які мы будуем самі, звонку і ўсярэдзіне. Тут будзе і смешна, і сумна. Часам у адным абзацы. Выдавецтва «Гутенберг Паблішер» выпусціла кнігу нігерыйска-ірландскай тэлевядоўцы, рэпарцёркі і пісьменніцы Зейнаб Буладэл «Я заплятаю косы». Я, напэўна, ніколі нічога падобнага ў жыцці не чытала. Сусветны бестселлер пра чалавечае цела «Анатомія», створаная пісьменнікам і былым медыкам Адамам Кеем і ілюстратарам-гумарыстам Генры Паперам. Колькасць прададзеных асобнікаў па ўсім свеце перавысіла 1 мільён. Кніга перакладзеная на 33 мовы, і вось ужо маем па-беларуску, дзякуючы ініцыятыве кніжнай вырай. Фух, дакідвайце навінкі, бо тут дакладна не ўсе. Дзякуй вялікі, Хрысціна. Пасля вось такіх парадаў хочацца адразу ўзяцца за кніжку і не толькі за кнігу. А я вот і гляджу рубрику Крысціны, трошки мне так сумленне, мне так вот мало ты читаешь, Толік, буду больш чытаць. Ну, асабліва важна, калі вакацыі яшчэ не скончыліся, некаторыя больш любяць актыўны адпачынак, некаторыя, ведаеце, ідуць і шукаюць зуброў. І гэта, дарэчы, не самы бяспечны, скажем мы вам, занятак. Некалькі выпадкаў нападу зуброў на турыстаў зафіксавана на Падляшшы у гэтым годзе. Так-так. І мы разабраліся, як жыць побач з гэтымі зубрамі ў міры і згодзе. Як пахне зубр і які ў яго вочы. Сліды зубра вельмі добра па лесу бачныя. Там, дзе зубр гаспадараць, бо ён як бы звычайна любіць нейкі пэўны месцы. Ён такі не качавае жывёла, толькі сезонна. То там адразу бачна, што там прайшлі зубы, там быццам бы там, калі шмат зуброў, да нават і адзін зубр, там як быццам танкі паездзілі па гэтаму лесу. Там дрэвы павалены, нешта падрытыя, ямы раскопаны, лёжкі іхнія, ну, дрэвы патоптаныя, там гнілыя нейкія. То адразу бачна, што гэта не дзік, не лалень, не лось, а зубр менавіта там пахадзіў. Напэўна, ўжо неяк з імі звыкліся, з гэтымі зубрамі, як, напэўна, з камарамі, не ведаю як. Ну, зубр, ён як у Варшаве дзікі, так на Белавежы зубр, напэўна, так, як бы троху неёмка, калі побач дзесьці праходзіць, знаходзіцца, але все роўна звыкаеш, як бы, да такога крупнага явішча. Але гэта мы ўвайшлі на іх тэрыторыю, а не яны на нашу. А значыцца, мы павінны навучыцца жыць разам. Споўжыць разам.
Każdy jest inny. Кожны з іх розны. Мы назіраем за імі. Адзін ёсць худзейшы, другі таўсцейшы, трэці мае карацейшы хвост, іншую пысу, у кагось паламаны рог, можна пазнаць. Таго, што да нас прыходзіць, мы пазнаем. У яго вельмі сімпатычная пыса, такая делікатная. Часам, калі ён блізка, я з ім размаўляю, кажу: "Ты шкоднік, дзе ты ўжо нахуліганю?" Прыгожая пысачка ў яго. Naprawdę bardzo ładny pyszczek, jest taki dorodny żubr. Piękny. Супер пахне. Ну, як корова прикладна. Як корова, як. Очі його карі такі, якби, коричневі. Ну, а так його зрок не вельми добре у зубра. Його там 50 метрів, ён ще щось бачить, а після якби розмита. Він якби на пах добре орієнтується, слых у яго таксама нармальны. Аднаго мы назвалі Влох, гэты бурасык, малыш, хуліган. Залежыць, хто да нас прыйшоў. Яны направду вельмі разумныя звяры, не глупая корова, як многія кажуць. Zależy, który przychodzi. Я часам кажу яму: "Адыдзі", і ён адыходзіць. І ён сапраўды разумны. Гэта разумныя звяры, трэба за імі назіраць і даваць ім прастору. Не падыходзіць і не загадваць, што яны маюць рабіць. Давялося мне неяк хадзіў я до леса і выйшаў акурат за куста і на зубра, і там быў 10 метрах ад мяне. Ну і уцякалі мы з зубром у розныя накірункі, добра, што не в адным, якби. Бо якби в адным, то ён бы мяне, напэўна, дагнаў. Турысты розныя. Некаторыя разумныя трымаюцца здалёк ад зуброў, але некаторыя падыходзяць блізка. Насамрэч пагражае гэта жыццю зубра, таму што калі ён заатакуе, хто будзе пакараны? Зубр. Або яго заб'юць, або вывезуць. Ну, зараз ужо пачнецца у іх сезон, они ўжо пойдуць все паненак шукаць, і таму якби гэта таксама магчыма сыдзе, хоць і стары, але без троху рыбро можа даць яму. Ой, захацелася вось адразу кінуць усё і паехаць на пошукі гэтых прыгажуноў. А, паехалі? Ну вот недарэмна яны сімвал Беларусі, такія прыгожыя, такія нейкія зухаватыя, да? І разумныя, як аказалася, істоты. Ну, не так проста зрабіць у дарослым узросце нейкае такое нечаканае спантаннае падарожжа, але некаторым беларускім падлеткам пашанцавала больш, чым дарослым. Яны трапілі ў летнік на Падляшшы, акурат дзе гэтыя зубры, дзе вось і там увогуле цікава бавіць час, там шмат цікавых людзей. Што гэта за летнік быў, чым там займаліся беларускія дзеці, нам зараз раскажа арганізатарка летнікаў для дзяцей на Падляшшы Марыя Грыц. Марыя, добрый дзень. Рады вельмі цябе бачыць. Вітаначкі. Так што ўвогуле гэта за летнік? Распавядзі ўвогуле, як гэта летнік для дзяцей на Падляшшы. Гэта для мяне гэта гучыць як мара нейкая. Гэта і ёсць мара. Я признаюся вам по секрету, і вам таксама, што я здзейсняла сваю дзіцячую мару. І так атрымалася, што адбыўся цуд, і гэтая мара адгукнулася і ў іншых людзей. Так мы яго, дарэчы, летнік і назвалі «Зубровыя сцежкі». За намі можна сачыць в інстаграме пра все нашыя прыгоды. І Падляшшы я не проста так абрала, таму што в эміграцыі вельмі шмат хто адчувае сябе не на сваім месцы, вельмі складана заставацца без дома, а Падляшша, а тым больш вось набліжанасць Белавежскай пушчы, мы літаральна ўнутры Белавежскай пушчы жылі, гэта такое месца моцый і для беларусаў і беларусак. То бок там мы можам знайсці нейкія цікавыя беларускія штукі, нейкія з'явы, там вельмі натуральна гаварыць пра беларускую культуру, там вось літаральна за плотам гуляюць зубры, таму дзе яшчэ, як не на Падляшшы, рабіць для беларускіх дзетак лагер. А мяне вось цікавіць, дзеці з Беларусі ці могуць далучыцца? Ну, ясна, тут з эміграцыя зразумею, а з Беларусі? Тэхнічна так, але ёсць пытаннячкі на памежных пераходах. Это правда. Добра, вось цяпер мы нават бачым на экране у нас здымкі якраз такі з гэтага летніка. А можаш распавесці падрабязней, хто ўвогуле ўдзельнічаў, які ўзрост, як увогуле адбіраліся гэтыя дзеці для ўдзелу ў летніку? Колькі іх было? О боже. Сколько сменов, я вам вот это самое мое любимое питание. За лето мы в нашем лагере приняли 90 деток. Это правда. Это было вельми смело. Было 5 заездов.
і як такога адбора кастинга не было, то бок хто гатовыя да нас далучыцца, калі няма нейкіх, ну, напрыклад, медычных перасцярог, там алергічных ці яшчэ нейкіх рэакцый, то шчыра запрашаем. Гэтая была акалічнасць, ну і хто паспелі. Бо я думала, што 90 дзяцей будзе складана знайсці. І блізу 30 чалавек яшчэ былі ў чарзе, чакалі, калі раптам хто адмовіцца, каб да нас далучыцца. То бок увогуле патэнцыял быў на 120. Вот это да. Патэнцыял, мне падаецца, у Марыкі там і на больш, і на 500 калі-небудзь хопіць сіл. На 700. На 700. Чакайце, дайце скрыні раскласці пасля этого. Добра, пра цяжкасці. Ці былі цяжкасці? Якія цяжкасці? Не ведаю, там кляшчы выходзілі з кустоў, кусалі. Але, наколькі мы ведаем, гэта ўжо як быццам другі год запар ты арганізоўваеш летнік. То бок першы была такая спроба, у гэтым ужо дасведчана. Можа, не ведаю. Она не першы раз уже. Ну, не, кожны раз як першы, направду, тому што не гледзячы на тое, што, як ты правильно кажаш, першы мінулы год у мяне быў такі тэставы, так, я собирала дзяцей сяброў, каб, калі што, можна было там неяк это... Вярнуць мамам і тату. Таму што, ну, можа адбыцца все, што заўгодна. А то другі, вось гэтае лета, я думала, я ўжо все ведаю, я да ўсяго гатовая, аказалася не, таму што калі сабіраюцца разам дзеці, можа адбыцца все, што заўгодна. Канешне, это какие-то сардэчныя драмы, это нейкія спробы адчуць свой моц, якія могуць скончыцца як мінімум пластырямі. Вось. І таму тут ніколі не прадкажаш, што это можа быць. І з цяжкасцю я, напэўна, могла бы сказаць, что нам вельмі не пашчасціла с надвор'ем, тому что вот эта вот катастрафічная спёка, калі вы думаеце ў горадзе, што вам кепска, паверьце, калі вы ў лесе ў спёцы, і это таксама складана. І калі это плюс 40 мы перажылі яшчэ неяк перасядзелі ў доме, то пасля гэтай харчыні былі такія буры, што мы таксама сидзелі ў доме і думалі, толькі б дах не вылецеў. Але, ну, па шчырасці, это такія складанасці, які можна цяпер расказваць як анекдот, а напэўна, самая такая нечаканая, ну, не, яна паўтараецца, но кожны раз для мяне это вельмі вялікі выбух эмоцый, калі прыязджаюць дзеткі, і першы дзень, і першая ноч асабліва цяжка даецца, асабліва тым, хто першы раз уехалі ад бацькоў, у незнаёмым атачэнні, у незнаёмым месцы, хтосьці пачынае там прасіцца дадому, пачынаюцца там слёзкі, бывае. А потым ты бачыш, што ў сераду ўжо яны такія, ўжо пачынаюць какие-то групоўкі арганізоўваць, ужо там штось, какие-то свае цікавінкі, а у суботу уже пачынаюць плакаць, а можна мы да вас приедем на наступны год. Думаю, моё вы хорошее, я вельмі пастараюся, каб это было на наступны год. Мы нават на кухню приедем посуду мыць, только калі ласачка возьмите. Это же вот про наступны год. Слухай, ну гэта ж на самой справе такой гучыць, вось так вось лёгка села, сабрала дзяцей, а фінансы, а кадры, сколько чалавек патрэбна дарослых, каб гэта ўсё арганізаваць, фінансы ўрэшце, месца нейкая, пляцоўка, не ведаю там, наколькі гэта ўся лагістыка, вось гэта арганізацыйная, складаная для цябе была? Складаная. Это сапраўды вельмі складана, і праца, каб адбыліся гэтыя 5 заездаў летам, праца пачалася яшчэ зімой. Вось, і дзякуючы фонду «Краіне для жыцця» яны дафінансоўвалі гэты летнік, таму што, ну, сабекошт не кожная сям'я, пераехаўшы ў Польшу ці Літву, можа сабе дазволіць. Таму это было дафінансаванне. Вось, і ты маеш рацыю знайсці пляцоўку, дамовіцца з гэтай пляцоўкай, дамовіцца з перавозчыкамі. Ну, моя супервялікая здольнасць знайсці каманду, якая, ну, стала ўжо маёй сям'ёй, можна сказаць. Адказныя важатыя, нашыя феечкі кухні. У нас настолькі класна атрымалась сінергія, што нават дзеці казалі, мы як да бабулі всі прыехалі ў госці. І это, ну, вот, лепшага прызнання не можна. Вот мне таксама здаецца, я таксама быў уважатым, там некалькі разоў у лагерах, я скажу, што атмасфера вось гэта, которую стварае каманда, яна альбо вот атрымалася альбо не, і калі дзеці кажуць, што хочам прыехаць, гэта супер. Я прямо зайдрошку гэтым дзецям. Як да бабулі вярнуліся, мы ведаем, як у бабулі, а як усё ж такі ў гэтым летніку, чым займаліся дзеці? Мы ведаем, што там у іх былі розныя атракцыі, прыязджалі людзі да іх з лекцыямі, з майстар-класамі. Чым займаліся дзеці? І яшчэ наступнае пытанне адразу задам. Давай по чарзе.
Беларуская мова. Наколькі мы ведаем, беларуская мова адзін з галоўных такіх чыннікаў гэтага летніка. То бок, як дзеці між сабой камунікавалі? Дзеці паміж сабой камунікавалі як хацелі. Моя каманда беларускамоўная. І нават калі перад адным з заездаў тата падышоў і кажа: а вы застаўляеце дзяцей па-беларуску гаварыць? Думаю, у нас не выпраўленчая калонія, у нас летнік. То бок мы паказваем дзецям, што беларуская мова — это цікавая опцыя, але вы можете карыстацца ёй альбо не, это уже на ваше жаданне. І цікава таксама, што дзеці малодшага ўзросту, вось 10, 11, 12, яны пераходзяць на расійскую мову, нават з беларускамоўных сямей, каб камунікаваць, а дзеці больш дарослыя, такія дарослыя падлеткі, ім ужо хочацца быць такімі, адрознівацца чымсьці, і яны ўжо пакрысе спрабуюць хаця бы з намі камунікаваць па-беларуску і паміж сабой. Боже, якія класныя дзеці. Наконт праграмы. Гэтая праграма наша спалучае экалагічны складнік. Мы шмат часу праводзім у лесе, даследуем лес, які ён, як трэба ставіцца да леса, чаму не трэба шкодзіць, якім чынам не трэба шкодзіць, таму што просто сказаць не шкодзьце. Ну, пайшоў там дзіцёнак нарваў, там чагосьці там паламаў. У дзіцячай галаве, якая ўсё жыццё прабыла, напрыклад, в горадзе, няма разумення, што такое не шкодзіць лесу. І вось мы з такіх простых рэчаў пачынаем. Што там не трэба баяцца прыроды, што нават калі клішча знайшоў, это не бяда, дастаем клішча. Разговариваем с ним, отправляем. Ну, это уже на ваше... Идемте с клещом. Дети некоторые просили дать клеща с собой, так что это может быть и не жарт. Артефакт. Так, артефакт. І вялікі такі культурніцкі складнік. Распавядаем дзецям, што такое ЮНЕСКО, што ўваходзіць ЮНЕСКО з беларускай спадчыны. Малюем з імі, выціналі, размалёўвалі торбы на матывы беларускіх маляваных дываноў. Гэта таксама вельмі цікава. Рабілі экапринты. Саломы рабілі, лялькі і конікаў, і чаго мы толькі не рабілі. Валялі звоны. Прыязджала мастачка Таня Калач, распавядала пра беларускія міфы. Інвіктус прыязджаў, распавядаў пра... Ось летась яны расказвалі дзецям пра паўстанне Каліноўскага. Некаторыя дзеткі прыехалі да нас, і гэтым годам яны памянялі сваю праграму, уже пра 17 стагоддзе распавядалі. Давалі дзецям гэтыя мечі такія мягкія, каб яны біліся на мечах. Это быў просто фурор. Анатоль, признавайся, уже таксама захацелася. Выцінанкі, вось усё гэта пагуляць. Я прямо зайдрошу, але вот мне все-таки, я вспоминаю свой досвед, у мяне дзецям больше все падабалася з усіх актыўнасцяў на рэчку ходить. Для нас, конечно, это была вялізная нагрузка, калі дзеці купаліся. Я стаяў у вадзе по пояс, их там... А у твоих дзяцей якая была самая любимая актыўнасць? Что больш за ўсё яны любі? Есці, ганяцца за зубрамі? Спаць днём. Кожны раз пасля, напрыканцы заезда мы разрезаем торт мясцовы марцінак, таксама. Направду, кожны момант гэта какая-то гісторыя. Асабліва аднаму хлопчыку спадабалася, калі мы нагатавалі тоўстых бліноў з верашчакай. Гэта быў яго першы досвед. І ён быў такі яшчэ маленькі, где-то гадоў 10 яму было. І мама мне потым у водгуках піша: дзякуй шчыры, ён запомніў пра верашчаку, он просіць мяне прыгатаваць. Где взять рецепт? Да, і думаю, божечки, чалавек запомніў это слово адразу. А яшчэ быў такі момант у якасці пакарання, калі хтосьці штосьці зробіць, парушае правілы, дзеці мылі посуд. І аказалось, што вся вось эта наша праграма уразіла дзяцей менш, чым вось як ім весела было разам мыць посуд. Таму ніколі не ведаеш, што спрацуе. Оказывается, вось нават такая быццам бы нелюбімая справа, калі робіш разам, яна весялей. Вот. Дзякуй вялікі, Марыя. Гэта, мне, прынамсі, заахвоцілі. Хацелася б, можа, далучыцца. Я падумаў толькі, ведаеш, што дрэнна, што раніца з Белсатам не даехала да гэтага летніку. На наступны год абяцаем, калі будзе, даедзем, правда? І таксама правядзем якую-небудзь актыўнасць. О, запішыце сабе, на наступны год робім. Дзякуй вялікі, Марыя. Пра беларускі дзіцячы летнік на Падляшшу нам распавядала Марыя Грыц. А вось для тых, хто таксама прагне культурніцкай праграмы, але не даедзе да Падляшша, наша культурніцкая афіша. Ад джазу ў мінскім парку Горкага да кніжных імпрэзаў і тэатру ў Варшаве. Раскажам пра галоўныя культурніцкія падзеі, якія варта не прапусціць у найбліжэйшыя тыдні.
Пачнём з музыкі. У Мінску сёння завяршаецца джазавы фестываль. Ён праходзіць у парку Горкага з 2 гадзіны дня да 10 вечара. На сцэне выступаюць як вядомыя музыкі, так і маладыя выканаўцы. Новую джазавую хвалю прадстаўляюць сярод іншых джазавы аркестр Капыльскай школы мастацтваў і джаз-аркестр «Юнасць Палесье». Уваход на фестываль вольны. А ўжо наступнымі выходнымі 22 і 23 жніўня ў Бярэзінскім біасферным запаведніку пройдзе 7-й фестываль славянскай міфалогіі «Шлях цмока». У праграме дзённыя, начныя імерсійныя экасцежкі, музыка, майстар-класы, выставы, касцюмаваны конкурс і тэматычны квест. Будуць працаваць кемпінг, фудкорты і лаунж-зоны. А цяпер да літаратурнай спадчыны. У Глушы, дзе прайшло дзяцінства пісьменніка Алесія Адамовіча, з'явіўся аўдыогід «Сцежкамі Адамовіча». Маршрут складаецца з 7 пунктаў. На іх можна пачуць успаміны рэальнай гісторыі і фрагменты твору літаратара. Пакуль аўдыогід даступны праз тэлеграм-бот, а пазней плануецца мабільная версія. Нямала падзей у беларускай афішы і за мяжою. Гэтак 27 і 28 жніўня у кнігарні «Букіністка» адбудзецца кніжны клуб з Альгердам Бахарэвічам. Удзельнікі будуць абмяркоўваць ягоны новы раман «Падземныя пераходы», што выходзіць у канцы жніўня. Квіток каштуе 75 злотых, а ўдзел прадугледжвае папярэднюю замову кнігі. І яшчэ адна важная навіна для аматараў тэатру. Купалаўцы адкрываюць 7-й вольны сезон прэм'ерамі ў Кракаве, Вроцлаве і Варшаве. Мінскае мора пакажуць 15 верасня ў Кракаве. Спектакль Іллі Прудніка рэжысуе Войцех Урбанскі. Музыку і песні напісаў Лявон Вольскі. Сюжэт пастаноўкі пабудаваны на аснове базы даносаў у КДБ, апублічаны кіберпартызанамі. Яшчэ адна прэм'ера, наступны прыпынак, спектакль створаны паводле твору Камілы Цень рэжысёрам Александром Гарцуевым. Пастаноўку пакажуць 25 верасня ў Вроцлаве і 26-27 верасня ў Варшаве. Дарэчы, квіткі на спектаклі звычайна разбіраюць вельмі хутка, таму арганізатары раяць паклапаціцца пра іх загадзя. Якая тэма больш за ўсё усхвалявала нашых гледачоў сёння, як вы думаеце? Можа, нам Сандра адпаведзе на гэта пытанне? Што там пісалі нам у каментарах? Усе пагалоўны з кватэрамі і дамамі. Пісалі і пра кватэры, і пісалі таксама... Я вам скажу зараз, пра што пісалі. Давайте пачытаем. Давай. Пісалі, у мяне жытло добрае, але маленькае. Да і лецішча 30 гадоў будуем і ніяк не дабудоўваем. Можа, гэта ёсць сэнс, працэс. Так, путь самурая, шлях самурая. Дао лецішча. Калі б не мае бацькі, не ўбачыць нам наш дом. Набылі бліжэй да 50 гадоў. Вот так вот. Папулярная гісторыя, так? Ну, я думаю, што так, у прынцыпе, так. Што яшчэ? Пра іпатэку, што-небудзь там? Пра іпатэку не пісалі, проста дзеліліся пра кватэры свае. А вы зацікаўцеся гэтай тэмай, самай паглядзіце. А наконт таго, патрэбны беларусам кватэры ці не, скажу, што патрэбныя. І проста для жыцця, і амаль адзіны сродак захаваць нейкія ашчаджэнні. Ну, можна было б і паспрачацца, канешне, на гэтую тэму. Але мы гэтага не будзем рабіць. Вось яшчэ Вожак патрыёт нам пісаў. Пасля таго, як тыдзень пабудзеш у хаце дзесьці за горадам, то кватэра ўспрымаецца як мурашнік. Ну, гэта праўда. І вось, дарэчы, з намі яшчэ тут дзяліліся пасля відэа, якія я вам паказала, тым, што ў Беларусі шмат буслоў. Так. Яны ж адлятаюць зараз. У Беларусі сёлета буслы паўсюль. Да ў нас таксама буслы завіталі. А вось вожыкі і другая жывёла прапалі, бо весь лес павырубалі. А я ведаю з дзяцінства, што вось акурат зараз, што ў нас там уже 16 жніўня, вось акурат у гэтыя дні буслы робяць рэй, такі, яны збіраюцца ў такія колы, і яны ўжо адлятаюць. Буслы адлятаюць. Хутка восень. К шчасцю, на жаль, восень хутка. Просто будзе восень. Такое жыццё, штогод штосьці змяняецца. Дзякуй, вялікі Сандра, дзякуй за вашы каментары. Пішыце, не спыняйце, нават тэлетрансляцыю. Дзякуй за вашу салідарнасць. Для мяне сёння галоўнае слово вось нашай праграмы салідарнасць на самай справе, таму што мы пачалі пра тое, як беларусы памагаюць шукаць беларусаў, которые недзе там прапалі з радараў у Кыргызіі, і уся вось наша гісторыя сёння, яна пра салідарнасць на самай справе. Менавіта, калі мы беларусы, мы салідарны адно аднаму. Беларус беларусу, беларус. Дзякуй вялікі, да сустрэчы.
Прыемнага вам працоўнага тыдня наступнага. Пакуль. Зов инстинкта черной тенью накрывая